На горадні Азоце спыняць працу двух цэхаў паводле кіраўніцтва заводу для планавага рамонту. На пачатку кастрычніка на прадпрыемстве адбылася паломка абсталявання, а ў верасні выявілі расколіну ў пераходным конусе пад'ёмнай трубы. Аднак тады прынялі рашэнне працягнуць эксплуатацыю. Пра іншыя навіны дня ўжо цяпер у аб'ектыве. З вамі Юлія Лабанова. Добры вечар. План катаваць. Кіберпартызаны раскрылі змову міліцыянтаў ствараць невыносныя ўмовы ў ізалятарах. Такое стаўленне яго можна і трэба трактаваць як катаванне, як бесчалавечнае стаўленне да людзей, а гэта ёсць тое, пра што кажа міжнародны пакт аб грамадзянскіх і палітычных правах. Пра што маўчыць афіцыйная статыстыка? К нам в приемный покой начало поступать более 300 человек. Это люди, которые нуждаются в медицинской помощи. Рэальныя лічбы захварэлых на COVID-19. Хто зарабляе на мігранцкім крызісе? Грошы, атрыманыя ад мігрантаў, трапляюць наўпрост у адміністрацыю прэзідэнта Беларусі. Тут і сілавыя структуры, памежны камітэт і КДБ. І пачнем выданне з чарговага злеву ад кіберпартызанаў. Гэтым разам у сецева выкладзеныя перамовы шэрагу міліцэйскіх начальнікаў, зробленыя летась на пачатку лета. Яны абмяркоўвалі міжсобку, як пагоршыць умовы для грамадзянаў, затрыманых паводле палітычных матываў. Тэма працягне Валера Роселік. Хлёркай 3 разы на дзень. Невыносныя ўмовы ў СІЗА МУС-РБ. Гэткая назва новага зліву ад кіберпартызанаў не выпадковая. На тэлефонных запісах чутно, як высокапастаўленыя злачынцы ў пагонах абмяркоўваюць міжсобку ўмовы ўтрымання ў изолятарах грамадзянаў, затрыманых паводле палітычных матываў. Условия содержания должны быть отличные, только повернуть на 180 градусов. Полностью на 180 градусов, соседи у него должны быть ароматные. Ну, такие есть там у него. Вот. Либо к нему, либо его куда-то. В одиночной камере, значит, самые херовые матрасы, нерваные там, значит, поодиночке сидят. Сейчас даю команду бомжей им найти. Хлоркой обрабатывали то есть ты понимаешь все это, да? Конечно. И это все должно быть однозначно для этой категории всегда. Если решение суда сутки, то в ИВС для них должны быть созданы, если это сутки, самые комфортные условия, только на 180 градусов повернутые. Аромат, уборка хлорка и так далее. В рамках действующего законодательства, безусловно, но вместе с и кончи, чтобы они понимали, что суд это не отдохнуть на 2 матрасах и за акцию получить потом еще деньги. Зверніце ўвагу на дату 16 чэрвеня 2020 года, то бок яшчэ пасля выбарчых пратэстаў, якія паводле лукашэнкавай прапаганды нібыта і справакавалі сілавікоў на гвалт. Пра невыносныя ўмовы ўтрымання палітвязняў, у тым ліку ў эфіры Белсату, неаднаразова распавядалі тыя, хто сам прайшоў сучасныя беларускія застенкі. Гэта і абліванне хлёркай, і пакіданне без цёплых рэчаў у холадзе, і закідванне ў камеры з хворымі на сухоты, педыкулёз, ці, як у апошнія гады, на каронавірус, і збіццё, і давядзенне да самагубстваў, і забойствы вязняў. Пры гэтым у злачынствах масава ўдзельнічаюць нават тыя, хто калісьці кляўся ратовать здоровье інших. В контакте с знакомым мне медиком, с которым мы долгое время сотрудничали, он мне сообщил, что медикам поставлена задача, чтобы осужденный до следующего срока не доживал. Я наблюдал неоднократно и гибель осужденных, они просто теряли сознание и умирали прямо на проверках. Гэтак Михаил Жамчужны, які выйшаў на волю толькі ў лютым сёлета і які за час свайго зняволення з 2014 года пабываў практычна ва ўсіх установах пазбаўлення волі краіны, у размове з Белсатам распавядаў пра шматлікія смерці, з якімі сутыкнуўся за кратамі. Былы палітвязень прызнаваўся, што больш не можа называць турэмных медыкаў інакш як амапам у белых халатах. Перед допросами подследственным давали наркотики, что потом проверяли сами медики по размерам зрачков глаз. Если они замечали, что осужденный не принимает эти психотропные вещества, то ему угрожали принудительным
введением путем инъекций. Одного осужденного привезли с Орши, избитого с переломом позвоночника. Тут же его поместили рядом со мной в карцер. Наши карцера были рядом. Вот. Он не двигался, потому что перелом позвоночника, вы понимаете, лежал на полу, отказывался от пищи. Медики ему не оказывали помощь, потому что если оказывать помощь, то его нужно разместить в санчасти, а это документы, это раскрытие преступлений следователей. Естественно, на этот карцер повешали объявление, что карантин, никакая проверка с надписью «карантин» к этой камере не будет допущена. Вядома ж, гэткае стаўленне да зняволеных злачынства не падмацаванае аніякімі нарматыўнымі актамі, падкрэслівае кіраўнік праваабарончай арганізацыі «Тайм-Акт» Васіль Завадскі, які ў свой час працаваў начальнікам медычнай службы дэпартаменту выканання пакаранняў МУС. І дадае, з увагі на масавы характар падобных злачынстваў можна упэўнена гаварыць і пра злачынства супраць чалавека. Такое стаўленне яго можна і трэба трактаваць як катаванне, як бесчалавечнае стаўленне да людзей, а гэта ёсць тое, пра што кажа міжнародны пакт аб грамадзянскіх палітычных правах, які Беларусь узяла на сябе абавязкі выконваць і павінна выконваць. Зрэшты, законы законамі і абавязкі абавязкамі, а ў Беларусі, як мы ўсе чулі ад дыктатара, інагда не да законаў. А таму пытанне змены ўлады ў краіне – гэта і ў літаральным сэнсе пытанне жыцця і смерці тых, хто трапіў у застенкі лукашэнкавага рэжыму. Валер Руселік, Белсат. Паводле Міністэрства аховы здароўя ў Беларусі новы рэкорд захворванняў на каранавірусную інфекцыю. Пры гэтым віцебскія медыкі перадалі журналістам свае падлікі станоўчых тэстаў на COVID-19 для вобласці, што ў разы вышэйшая за афіцыйную статыстыку. Як Беларусь хварэе і змагаецца з каранавірусам, Ірына Дарфійчук. Новы зліў ад медыкаў і зноў супярэчанні з афіцыйнай статыстыкай. Партал «Зеркало.io» пасля раскрытых нядаўна ўнутраных звестак пра тэсты на каронавірус у Менску апублікаваў падобную інфармацыю з 5 буйных медычных установаў Віцебшчыны. Апроч таго, што насуперак афіцыйным звесткам у іх відаць скачкі колькасці станоўчых тэстаў у залежнасці ад дня тыдня, бачна, што і самі гэтыя лічбы рэзка выраслі. Рост захворванняў пацвярджаюць і мясцовыя лекары. К нам в приемный покой начало поступать более 300 человек. Это люди, которые нуждаются в медицинской помощи. Среди общего числа заболевших это примерно должно быть 20%. То есть можно вот эти 300 человек умножать в 5 раз и получаем примерный охват по городу Витебску. Неафіцыйную інфармацыю, апублікаваную парталам «Зеркало», пацвярджае віцебская крыніца Белсата ў медычнай галіне, адзначаючы, што шэраг аддзяленняў у мясцовых шпіталях закрылі для іншых пацыентаў, бо там размяшчаюць хворых на COVID-19. Што датычыць дакладных лічбаў, то толькі цягам адных сотняў у больніцу хуткай медычнай дапамогі ў Віцебску прывезлі больш за 270 пацыентаў у ковіднае аддзяленне. Шпіталі перапоўненыя ковіднымі, персанал працуе да знясілення. Пры гэтым у некаторых больніцах, калі ў пацыентаў выявілі каронавірус, медперсаналу нават не даплочваюць за кантакт з каронавіруснымі хворымі. Паводле афіцыйных звестак, цягам сотняў у краіне зафіксавалі 2073 новыя выпадкі каронавіруса. 16 чалавек памерлі, 1903 ачунялі. Гэтым лічбам супярэчаць не толькі звесткі з Віцебску, але і шматлікія сведчанні карыстальнікаў тэлеграм-каналаў. Так, паводле ініцыятывы «Белыя халаты», толькі ў 2 менскіх больніцах цягам учорашняга дня ад ковіду памёр 21 чалавек. Пра крытычную сітуацыю сведчаць і пастановы чыноўнікаў. У Бярозе лекар не прыедзе на дом да пацыента з недастаткова высокай тэмпературай. Колькасць ложкаў для хворых на каронавірус у краіне павялічылася з 24 до 30 тысячаў, а студэнты і школьнікі могуць прапусціць без даведкі з паліклінікі не 3, а 5 дзён заняткаў. Гэта для таго, каб не прымаць пастанову пра перанос вакацыю на тыдзень раней. Нормально. Не трэба па паліклініках цягацца, заражацца, адседзеўся дома і ўсё. Усё правільна. Але гэтая супольная пастанова 2 міністэрстваў спазнілася, лічыць Ростислав Савицкий, бо хворых ужо вельмі шмат, і гэта не толькі моладзь. Мы видим, что заболеваемость только нарастает, то есть, скорее всего, мы скоро будем приближаться к пику болезни. Это не может нас никак радовать, и поэтому необходимо думать о масочном режиме, его обязательно соблюдать дистанцию, стараться мыть руки почаще, ограничить себя от посещения общественных мероприятий.
Лекары заклікаюць таксама прышчапіцца любой дасяжнай вакцынаю. Паводле Міністэрства здароўя, поўны курс вакцынацыі прайшлі ўжо больш за 1 800 000 чалавек, а больш за 2,5 мільёна зрабілі першую прышчэпку. Ірына Дарафейчук, Белсат. Не дапусціць кантрабанды людзей і палітычнага выкарыстання мігрантаў. Прадстаўніца МЗС Нямецчыны Андрэа Заса заявіла, што ўрад гэтай краіны прапанаваў Еўразвязу пашырыць санкцыі супраць афіцыйнага Менску ў сувязі з міграцыйным крызісам, інспіраваным беларускім рэжымам. Уладзімір Старыковіч працягне. Санкцыі ўжо дзейнічаюць, але патрэбны дадатковы ціск на беларускі рэжым, бо ягоныя дзеянні накіраваныя супраць усяго еўразвязу. Паводле звестак федэральнай паліцыі Нямецчыны з пачатку жніўня праз Беларусь у гэтую краіну прыбылі больш за 4000 нелегальных мігрантаў. Сур'ёзныя санкцыі з'явіліся в адказ на гісторыю з пасадкай самалёта авіякампаніі «Реная». І вось новы пакет санкцый з боку Еўрапейскага звязу являецца адказ на міграцыйны крызіс. То бок беларускія ўлады самі правакуюць гэтыя санкцыі. Тым часам еўрапейскія дыпламаты пацвярджаюць, ідзе праца над 5-м пакетаў санкцыяў супраць рэжыму ў Менску. Чакаецца, што яго зацвердзяць у наступным месяцы. Усяго пад санкцыі за апошні год трапілі 166 чалавек і 15 беларускіх арганізацый. Асобна Брусэль увёў сектаральныя санкцыі, якія закранулі калійную і тытунёвую галіну, нафтаперапрацоўку і банкаўскія сферы. Якой жа можа быць рэакцыя рэжыму? Могуць пачаць нейкія дзеянні супраць замежнага капіталу, дыпламатычныя дэмаршы рабіць, скажем, высылкі амбасадараў, працяг рэпрэсій супраць грамадзянскай супольнасці. Самыя розныя варыянты могуць быць. Трэба пачакаць. Лукашенко калісьці абяцаў, што скора гэтыя мігранты на межы з'явяцца за зброяй. Сёння ж камітэт па нацбяспецы і абароне Літвы паведаміў, што ўсталяваныя больш за 10 асобаў, якія трапілі ў краіну як нелегалы, а потым выкрылася, што яны звязаныя з той ці іншай тэрарыстычнай арганізацыяй або групоўкай. Тым часам прэс-сакратар міністра каардынатара польскіх спецслужбаў Станіслав Жарэн пералічыў, якія структуры з беларускага боку нажываюцца на міграцыйным крызісе і ўжо зарабілі на ім мільёны долараў. Przede wszystkim jest to lotnisko w Mińsku oraz linia... Перш за ўсё, гэта аэрапорт у Менску, а дакладней Белавія, якая цяпер пад санкцыямі і на мяжы банкрутства. Такім чынам, кампанія атрымлівае даходы ад нелегальнай міграцыі. Грошы, атрыманыя ад мігрантаў, трапляюць наўпрост у адміністрацыю прэзідэнта Беларусі і яе структуру, турыстычную кампанію «Цэнтр-курорт», якая дасылае запрашэнне мігрантам для прыбыцця іх у Беларусь. Тут і сілавыя структуры, памежны камітэт і КДБ. За апошнія сотні польскія памежнікі перадухілілі 682 спробы нелегальнага перасячэння польскай мяжы з беларускага боку. За садзейнічанне кантрабандзе людзей затрымалі 11 чалавек. Гэта грамадзяне Іраку, Нямецчыны, Украіны, Грузіі, Беларусі і Польшчы. Сітуацыю на мяжы ў панядзелак разгледзяць кіраўнікі МЗС краінаў Еўразвязу на планавай сустрэчы ў Люксембурзе. Уладзімір Старыковіч, Белсат. 2 крымінальныя артыкулы за 6 словаў. Менавіта такую колькасць словаў праверыць лінгвістычная экспертыза ў справе зняволенага журналіста «Камсамольскай правды» в Беларусі Геннадзя Мажэйкі. Сёння Менскі гарадскі суд не задаволіў скаргі на папярэднюю пастанову суда працягнуць арышт журналісту. Геннадзь Мажэйка другі тыдзень сядзіць у ізалятары, яго абвінавачваюць у распальванні варожасці і абразе прадстаўніка ўлады. Падставай для затрымання стаў артыкул, дзе аднакласніца ахарактарызавала забітага Андрэя Зельцара як чалавека, які быў заўсёды за праўду і ўмеў пастаяць за сябе. І заявіла, што не ведае, што яго падштурхнула да такога кроку. Уласна, гэтыя словы і праверыць экспертыза. Чарговы крымінальны вырак за меркаванне пра Лукашэнку. 3 гады калоніі за допіс у Фейсбуку суд Ленінскага раёну Магілёва прызначыў актывістцы Гані Іліной. Суддзя Наталія Панасенка палічыла гэта, цытата, паклёпам на прэзідэнта Беларусі.
Суд на сябра ініцыятыўнай групы Віктара Бабарыкі Ганны Ільіной праходзіў у закрытым рэжыме. Жанчыну затрымалі 26 ліпеня, і з таго часу яна застаецца за кратамі. У Магілёўскім СІЗА яе паставілі на ўлік як схільную да экстрэмізму. 20 жніўня Ільіну прызналі палітзняволенай. У Варшаве адкрылі кальцавую развязку з назваю «Вольная Беларусь». Яна размешчаная на ўсходзе гораду. Гэтак улады польскай сталіцы выказалі салідарнасць з беларускім народам. Ігор Станкевич. Вольная Беларусь усё ж таки з'явілася, што праўда ў Польшчы і на невялічкім кавалкі зямлі. Учора ўлады Варшавы адзінагалосна зацвердзілі рашэнне аб наданні аднаму са скрыжаванняў імя Вольнай Беларусі. Гэта важны сімвал, які, спадзяюся, падхопяць і іншыя гарады Польшчы і свету. Сімвал падтрымання беларусаў, каб яны не спыняліся ў сваёй барацьбе і каб Вольная Беларусь была не толькі надпісам на адной з інфармацыйных шыльдаў у Варшаве, але і рэчаіснасцю ў самой Беларусі. Палякі ведаюць цану свабоды. Яны шмат зрабілі для таго, каб дамагчыся свабоды, дэмакратыі сваёй уласнай краіне. Таму яны аддаюць належнае тым намаганням, якія беларусы на сённяшні дзень аддаюць. Не толькі гэтыя апошнія 15 месяцаў, а і шмат гадоў. Ініцыятарамі выступілі польскі рух 2050, Цэнтр беларускай салідарнасці і ініцыятыва «Вольная Беларусь». Яны спадзяюцца, што такім чынам яны выкажуць салідарнасць з беларускім народам, які зараз змагаецца за незалежнасць і свабоду. Мы прымалі ўдзел ва ўсіх перамовах, пісалі звароты, перадавалі подпісы, сустракалі з дэпутатамі, праводзілі перамовы, бо агульная падтрымка Беларусі заўсёды Польшы была і дэмакратычных перамен, і не было ніякіх супрацьдзеянняў супраць нас. Адзінае, трэба было выканаць все фармальнасці і эту тэму падтрымліваць в медыях, размаўляць з палітыкамі. Гэтым мы і займаліся. Разборы, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае след стары. Месца для перайменавання выбрана не выпадкова. Гэтая дарога за маёй спіной вядзе ў Беларусь. Арганізатары спадзяюцца, што такая ж ініцыятыва паўстане і ў іншых гарадах Польшчы. Яны ўпэўнены, што Беларусь неўзабаве сапраўды стане вольнай. Ігор Станкевич, Белсат. У нямецкім Потсдаме абвяшчаюць імёны еўрапейскіх журналістаў года. Паводле інфармацыі нашага тэлеканала, пераможцамі маюць назваць журналістак Белсату Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову. Каця і Даша самі атрымаць узнагароды не змогуць. За сваю працу яны адбываюць пакаранне ў гомельскай папраўчай калоніі нумар 4. Журналіст года на фестывалі «Пры Еўропа» ўручаюць з 2017 года. У мінулыя гады яе атрымлівалі журналісты з Аўстрыі, Францыі, Турэччыны і Нямецчыны. Гэты фестываль найбуйнейшая журналісцкая імпрэза ў Еўропе, праходзіць штогод у кастрычніку, яднае онлайн-выданне, тэлевізію і радыё. Праводзіць фестываль нямецкая кампанія Берлін-Бранденбург. Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова былі затрыманыя летась 15 лістапада падчас жывога эфіру з месца разгону сілавікамі дэманстрантаў на плошчы Пераменаў. 18 лютага абедзве былі асуджаныя на 2 гады пазбаўлення волі.